Княства мела шляхту, мела рыцарскую прослойку. Были рыцари, были замки. Рыцарь на той час – это як сёння цяжкі танк. Это сила. И был кодекс рыцарский. И гэты кодекс ідзе яшчэ ад Альгерда. Памятаеце, Альгерд прыйшоў да Масковіі, и он бы ўзяў Москву. Але маскоўцы выйшлі за брамы, сталі на калені і пачалі прасіць, каб ён не паліў Москву, не забіваў бы людзей, што яны адкупяцца. Альгерд згадзіўся. Але падышоў да брамы маскоўскай, прысланіў кап'ё і сказаў: памятайце, што маё кап'ё стаяла каля вашай брамы. Дараваў і пашоў. Так вялося в Европе. Это рыцарский кодекс. Разумеете, коли рыцарские войски между собой воевали, то рыцарь ніколи не добивал другого рыцаря на земле. Рыцарь откуплялся. И коли он не откуплялся грошима, то той рыцарь, який перемог, казав: ты повинен зробити то, то и то. И он робив. Пам'ятаєте, у Парсіваля, коли он перемог рыцаря, який зняважив женщину, он сказал: ты пойдешь до короля Артура, будешь там, попросишь пробачения у этой женщины и будешь ее ховать. И он еще кинул и пошел. Он не мог зробить иначе. Был рыцарский кодекс, был гонор рыцаря. Наше войско воевало по таким кодексу. У час этой войны, когда основная была война за Смоленск, был такой эпизод, когда войско Великого княства завоевало Смоленск, отобрало назад. И у полон был взято весь московский гарнизон и все московское войско. 40 тысяч людей, московцев. Что зробили московцы, можете не сомневаться, что они зробили. Что зробили великокняжские гетманы? Не знали, что с ними робить. Забивать, и они их отпустили. Забрали зброю и сказали: идите на хату. Вот такие факты. Принципово розная система, принципово інше ведення війни і принципово інший підход до чоловіка, до воєннополонних, увогуле, до боротьби. Гэта істотно ведаць. Тому что, коли подошли до Ворши, то кожный вояр ведал, за что он змагається. Так ось Константин Острожский, подошедший до Орши, тайно навели понтонные мосты, частку людей переправили, частку конниц. Основная конница перейшла в брод, альбо переплыла глибокий Дніпр. Войско під Воршей налічувало 30 тисяч. Усё рушення було каля 35 тисяч. Але князь, великий князь Жигімон Старий, застався в Борисові, і 4 тисячі конників засталися з ним. Таким чином, 10 тисяч польських конників удельничало, было пару тысяч наймитов, остальные были великокняжские белорусские полки. Хорунжи, как тогда называли. И вот речка Крапивна, Днепр, за пару километров стояло 80-тысячное войско Московии под командованием Челяднина, воеводы. И яны были упевнены у своей перемозе, бо их было вельми шмат. И Острожский хутка переправился через Днепр и одразу почали шихтовать войско. Зауважте, что это небезпечный был маневр, потому что, коли б его одразу разгадали, коли б не были так упевненные московцы, они могли бы одразу скинуть их у Днепр. Они не поспели это сделать. Острожский ночью поспел построить усе хорунжи. У ляску сховав гармати. Притым, Великое княство, мы сами робили свои гарматы,
Яны былі добрай якасці, маскоўцы такіх не мелі. І мелі класных пушкароў. Вось гэтыя гарматы былі схаваныя у ляску на выпадак манеўра, пра які ведаў толькі гетман Астрожскі. Бойка пачалася ў 9 гадзін раніцы. І да абеда былі розныя сутычкі. Першымі пусцілі свае войскі не ўсе, частку войск пусціла Масковія. Атака была знішчана, захлебнулася. Але іх это не абескуражыла, яны былі абсалютна перакананы, што гэтым натоўпам яны проста раздушаць нашае войска. І так цягнулася да абеда. І тады, пасля абеда, Челяднін загадаў усей ардзе, всім асноўным сілам ісці на Літву. І вот яны пашлі. У гэтым эпізодзе быў вельмі цікавы маневр, які ўвайшоў у хрэстаматыі Еўропы, усяго свету. І нават расейцы у 20 стагоддзі, у 19 вывучалі гэтую бітву як выдатную стратэгічную ініцыятыву. Калі расейцы ударылі, то Астрожскі, ён сам быў на коні, ён сам павёў войска. Яны пачалі адступаць, удаваць адступленне. Ззаду за конніцай стаялі людзі з ружніцамі, з самапаламі, пяхота, якая страляла. Гэтая, калі конніца пачала адступаць, то рынуліся за імі маскоўцы. У гэты час раскрылі флангі і ударылі гарматы. Упор стралялі. І вось гэты удар быў настолькі моцны, што перамяшалася маскоўская конніца, перамяшаліся рады, і тут жа, не чакаючы доўга, былі падрыхтаваныя флангі, і тут жа ударылі па Маскве. Ужо конніца, рыцары. І гэты вот эпізод практычна вырашыў усю бітву. Паляцелі, падбеглі бязладна, секлі і гналіся за маскоўцамі на працягу 7 кілометраў. Тыя, якія паразбягаліся, яшчэ пахаваліся недзе па лясах, мужыкі дабівалі віламі. Вынік гэтай бітвы так сказаць, у адзінках. Беларусы страцілі, даюць розныя звесткі, ад 400 до 500 рыцараў. Это вялікія страты. Масковія страціла 40 000. Таму гэта была поўная перамога. І перамога, як кажуць, дзе маскоўцы былі разбіты начыста. Якія вынікі гэтай перамогі? Вынікі, перш за ўсё, што калі б яе не было, то магчыма тое, што сталася ў канцы 18 стагоддзя, магло б стацца раней. А так, яшчэ 2 стагоддзі развівалася беларуская культура, развівалася наша дзяржава, стварыла вялікі грунт, на якім мы стаім. Вельмі была вялікая небяспека з усходу. Гэта Масковія ўвесь час накаплівала свае сілы, і практычна Вялікае княства было 1 на 1 з Москвой. Польшча ў той час, у 514 годзе, это была невялікая дзяржаўка. Асноўная сіла, культурная, дзяржаўная, ваенная, это было Вялікае княства. І Еўропа занята сваімі праблемамі, але мы бачым, што немцы, Габсбургі, якія лічылі сябе наследнікамі рымскіх імператараў, яны таксама мелі свае ідэі, каб не мець пад бокам такого моцнага суперніка, як Вялікае княства. І, натуральна, находзілі саюзніка, стараліся знайсці у Масковіі. Гэта ўсё часова, потым бы была вайна між імі. Але гэтая дыпламатыя засталася па сённяшні дзень. І гісторыя потым 18 стагоддзя, 19, 20 стагоддзя, Другая сусветная вайна і Першая сусветная, яна вынікала з гэтым дачыненнем паміж немцамі і Расіяй.
Бітва пад Оршай затрымала гэтую экспансію, затрымала на 2 стагоддзя. Яна прыпыніла гэтую экспансію з усходу. Не ўдалося, правда, адабраць Смаленск, не ўдалося адабраць шмат іншых гарадоў. І вельмі істотна, што аўтарытэт Вялікого княства падняўся ва ўсім свеце. Татары крымскія, яны звычайна нападалі на землі Вялікого княства. Калі яны ўбачылі, што Масковія была поўнасцю разгромлена, яны перасталі нападаць, 2 гады ўвогуле не нападалі. А потым пачалі нападаць на Масковію. Такая псіхалогія. Нападаюць на слабейшого, на моцнага баяцца. З другого боку, расказуючы пра сістэму вайны, якую я гаварыў у пачатку, татары, якія нападалі на Вялікае княства, яны былі часта, рабілі пагоню, іх разбівалі, іх ваявалі. Найбольшая это была бітва пад Клецкам, дзе 1000 татар папалі у палон. І што з імі зрабілі? Не адсеклі галаву, не пасадзілі на кол, не зрабілі рабамі, як рабілі маскоўцы. І ім далі зямлю, пасялілі іх пад Мінскам, пад Клецкам і сказалі: жывіце, управляйце зямлёю. І яны сталі жыць. Яны увялі нам культуру агуркоў, памідораў. Раней то не было, это татараў пашло. Яны былі удзячны па сённяшні дзень. Яны удзячны Вітаўту. Пагаварыце з любым татарынам, з Іўя. Ён ведае, хто такі князь Вітаўт. Яны удзячны, што Вітаўт зрабіў татарам жыццё. І больш таго, потым, калі ўжо пайшлі другія пакаленні татар беларускіх, то яны ваявалі за Вялікае княства і атрымлівалі нават шляхецтва. І па сённяшні дзень многія выхадцы з татараў з'яўляюцца людзьмі, якія шмат працавалі на беларускае адраджэнне. Нават у цяжкія часы за Савецкім Саюзам, скажем, Степан Хусейнович Александрович, літаратуразнаўца, прафесор, святар Леонід ведае яго. Так. Танкевіча, Сенкевіча, гэта ўсё ў гісторыі вядома. Так вот, падыход быў зусім іншы. І які вынік гэта дае. Так што, калі пачынаюць нешта гаварыць з інфантыльнымі, так сказаць, фразамі з захаду, што яны тут вучаць нас дэмакраты, тут яны нешта тут адкрываюць, як кажуць, сякеру пад лавай, нам не трэба того гаварыць, таму што Еўропа брала з статута Вялікого княства літоўскага. Лісоўчыкі нашы дапамагалі, нашае вольнае наёмнае войска. Мы павінны цаніць сябе, нашыя каштоўнасці, не проста факт, што мы перамаглі ўтрая большае войска Масковіі. Паўтараю, ніколі не было выпадка, каб беларусаў было, войска беларускае было больше. Заўсёды была ў меншасці. І ў большасці перамагала. Это з'ява звычайная для нашай ваеннай гісторыі. Але для нас істотна, што за гэтым было, якія ідэі, якія падыходы, якая была сістэма, якое было грамадства, якія каштоўнасці мы абаранялі. І сёння, святкуючы гэтую дату, гэты дзень, і разумеючы яе гістарычнасць, што яна прыпыніла гэтую экспансію на многія гады, што яна ўратавала усходнюю Беларусь на доўгі час, мы павінны яшчэ і думаць і гаварыць пра тое, якія каштоўнасці былі захаваныя і дзеля чаго нашыя продкі ішлі на смерць, для чаго яны змагаліся за свабоду любімай бацькаўшчыны, за свабоду любімага Вялікого княства. Это былі патрыёты. Вось што такое абазначае для нас эта бітва пад Оршай. І ў пляне духоўным, і ў пляне гістарычным. Не сумняваюся, як толькі кончыцца гэтая цемра, гэты рэжым, які ёсць на Беларусі, гэта будзе важнае нацыянальнае свята.
яно будзе выхадным днём, будуць адпаведныя ордэны і медалі, прысвечаны гэтай даты. І за вялікія дасягненні вайсковыя людзі будуць узнагароджвацца гэтымі ордэнамі. Гэта ўсё будзе, бо гэтая бітва па свайму значэнню такая ж, як і бітва пад Грунвальдам. Такая, як і бітва пад Грунвальдам. Гэта наш Грунвальд. Гэта тое, што з'яўляецца нашым гонарам, нашай годнасцю, нашым сцягам. Дарэчы, Душэўскі, калі працаваў над прапановай нацыянальнага сцяга для Рады ВНР, то ён зыходзіў з карціны «Бітва пад Оршай», дзе вось гэтыя люгеры на піках, там іх сотні намалёвана. Это крыж святого Юрія. Вымпел такі флюгер, і, вы ведаеце па карціне. Вось адтуль гэта таксама узята, адтуль пайшло. Так што шмат што і ў дыёвым, і ў гістарычным пляне, і ў пляне нашага гонару ідзе ад гэтай вялікай даты. З чым вас яшчэ раз віншую і зычу наступны раз спаткаць гэтае свята ў вольнай Беларусі. Жыве Беларусь!